Архітэктурна-горадабудаўнічая канцэпцыя «Дзве плошчы аднаго квартала» прадугледжвае рэканструкцыю ў межах вуліц Міцкевіча, Карбышева, Пушкінская, Куйбышева. У прыярытэце рашэнне надзённых праблем гэтай тэрыторыі. Напрыклад, адсутнасць парковачных месцаў. Таму абавязковая умова конкурсу праектаў – шматузроўневы паркінг, які закрые пытанні парковак у гэтым квартале. У новай канцэпцыі і ідэя новай грамадскай прасторы. Таму яшчэ адна з умоў – стварэнне пэўнага шматфункцыянальнага цэнтра або комплекса. Эта точка в городе – это такой своеобразный магнит. Да? Вообще рынок и автовокзал – это то места притяжения. Но тот формат, который там сегодня есть, да, и с учетом того, что автовокзал сегодня перенесен на новое место, конечно, уже не соответствует современным требованиям и запросам времени вообще к городской среде. Поэтому это и было целью идеи конкурса, значит, вот новое видение городской среды вот в историческом центре. Свое бачанне гарадскога асяроддзя гістарычнага цэнтра нашага горада прадставілі як брастаўчане, так і архітэктары з Мінска, Масквы. Ёсць нават дацкі праект. Варыянты самыя розныя. Як заўважылі на прэзентацыі, большасць максімальна зберагальныя. З захаваннем усіх збудаваннем і далучэннем паркінга і нейкіх асобных функцый. Але ёсць і дастаткова радыкальныя прапановы. Расчысціць амаль увесь квартал и захаваць толькі стары рынок, які трансформуецца. Чтобы это было, экономика тоже выигрывала, но чтобы не доминировало зарабатывание денег у инвестора. Вот в чем дело. Поэтому здесь найти надо золотую середину. О чем это говорит? О том, что люди верят в развитие города Бреста. Понимаете? То есть это видно, что город будет дальше развиваться. Одна з брэсцкіх архітэктурных фірм прэзентавала праект з канцэптуальнай назвай «Базар-вакзал». У каманды грандыёзныя планы. Яны прапануюць арганізацыю гандлёва-забаўляльнага цэнтра, стварэнне новай арт-зоны для канферэнцый, выстаў і не толькі. Таксама праект прадугледжвае 650 падземных парковачных месцаў і шматузроўневыя пешаходныя сувязі. Хотим показать то, что у нас наш комплекс, наш квартал будет максимум многофункциональным. Мы по максимуму будем использовать все площади, насыщая всеми функциями. А также мы хотим отметить, что вся Европа живет на энергоэффективности и добавить в свой проект это энергоэффективность солнечной батареи. И все, чтобы непосредственно постепенно, как и вся Европа, уходить от стандартного обеспечения кварталов электроэнергии, а непосредственно переходить на энергоэффективность. У хуткім часе электронныя версіі ўсіх 11 праектаў з'явяцца ў інтэрнэце, дзе кожны зможа выказаць сваю думку. Канчатковае рашэнне па рэканструкцыі тэрыторыі былога аўтавакзала будзе прынята пасля абмеркавання на ўсіх узроўнях. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».